На прасторах рэспублікі застаюцца ўсяго дзве каманды, што маюць бездакорныя ачковыя паказчыкі пасля стартавых тураў Беларусьбанк вышэйшай лігі. Ці зменіцца сітуацыя пасля чарговага гульнявога дня? Пра гэта заўзятары могуць дазнацца, калі завітаюць на стадыёны. Тады КБФ ФТБ сваім анонсам ахвотна падказвае гледачам, дзе адбудуцца самыя непрадказальныя сустрэчы выходных. Гарадзенскі Нёман прымае бадай самага непрыемнага апанента ў апошнім дзесяцігоддзі. Толькі ўявіце, з моманта вяртання ў эліту Віцебск ніколі не саступаў апанентам у рамках чэмпіянату. 5 разоў бакеры заходзіліся мірам, а тройчы верх бралі хлапцы з поўначы. Прычым 2 разы то былі разгромы 4-1 і 5-1. Стан жоўта-зялёных пагаршае і бягучая форма калектыва. 2 туры запар падначаленыя Ігора Кавалевіча саступаюць. Прычым Віслачы і Шахцёру здаліся пад нуль. Што можа ўратаваць гарадзенцаў, дык гэта міралюбівы настрой гасцей. Усе 3 сустрэчы першынства падначаленыя Сергія Ясінскага звялі ў нічыю. Што цікава, і з гарадзей з мінскім тарпеда намінальныя фаварыты пары адкрывалі лік, але ўтрымаць перавагу не маглі. Гледзьма, як то будзе ў сустрэчы пятніцы, бо Нёман у гэтым годзе, калі прапускаў першым, абавязкова саступаў. Гадоў 20 таму сталічнае дэрбі было наскрозь прасякнута эмоцыямі, бо гісторыя супрацьстаяння ведала і бязлітасныя разгромы, і феерычныя камбэкі, і спрэчныя нічыі. Карацей, усё тое, што генерыруе наплыў шчырых фанацкіх пачуццяў. Зараз жа заўзятары разумеюць, феерыі чакаць наўрад ці варта, бо колькасць галявых момантаў, што стварылі каманды за месяц, можна пералічыць па пальцах рукі. То да чорна-белых, то гэта нармалёва. Яны абапіраюцца на разбурэнні і ў складаным стартавым графіку шукаюць шчасця праз контрнаступ. Гэта дапамагло Віслач скарыць і сенсацыйна пазбегнуць паразы ад Віцебска ў мінулым туры. А вось крызіс ідэі мінскага Дынама на чужой палове нечаканасць, бо індывідуальна таленавітых майстроў у ростары гасцей хапае. Вось толькі рады яны пакуль Раману Піліпчуку не даюць. Усяго толькі 2 галы, прычым абодва сталі вынікам стандарту. Зразумела, што белаблакітныя будуюць новы калектыў, але супраць адладжанай і дысцыплінаванай абароны тарпеда ім варта ўжо працаваць як паўнавартаснаму механізму. Інакш чарговая страта ачкоў будзе непазбежнай. Адзначым у складзе гаспадароў Паўла Кляньё. У мінулым туры 19гадовы юнак трапным стрэлам прынес камандзе нічыю з Віцебскам. То быў 3-й гол форварда ў эліце, і кожны раз ён выратоўваў для каманды бал, робячы лік 1-1. Яшчэ больш цікава тое, што Кляньё кожны з тых мячоў забіваў пасля выхаду на замену. Таму Дынама трэба быць пільным, калі вундэркінд зноў з'явіцца на полі з лавы. Дзецюкі з поўдня нечакана выйшлі на першую пазіцыю па выніковасці ў першынстве. Каманда Аляксея Мяркулава, што год таму за ўсё першынства запісала на рахунак 16 галоў, сёння ўжо пасля 3 тураў мае ў актыве 11 трапных стрэлаў. Віталь Квашук ды Руслан Болу узначальваюць бамбардзірскія спісы. А сам клуб 2 тыдні запар перамагае разгромна, хай сабе і сціплых супернікаў. Чаканні ад выступу Гомеля ўзняліся да нябёсаў. І таму занадта цікава паглядзець, чым скончыцца выпрабаванне бела-зялёных срэбраным прызёрам першынства 2018. Цікава, што Шахцёр у нечым антаганіст Гомеля. Падначаленыя Сергія Ташуева надзейна разбураюць і турніры 2019 яшчэ не прапускалі. Пры гэтым у кожным двубой вышэйшай лігі гарнякі нязменна адзначаліся. Мае Салігорскі свайго героя. Албанец Эліс Бакай у календарным 2019 запісаў на рахунак ужо 5 галоў пры 4 перадачах. Плюс глыбіня складу дазваляе гаспадарам будаўніка мяняць абойму, каб лепш падладзіцца пад суперніка. Як вынік, лідары першынства могуць здзівіць апаненту тактычна, але пры гэтым захаваць эфектнасць дзеяў двубою і тым самым зрабіць матч яшчэ больш захапляльным.